Привітання, сябры! Прочитаю вам три цитаты вядомых пісьменнікаў. Будем лічыць, что гэта загадкі. И вось вам першая загадка от Якуба Коласа. Тарыся спячэ цалкоў на сковородцы, и так бывала на ясіся, что хоць на пупіку круціся. Другая от Максима Лужаніна. А ён будзе сядзець па покуце, есці цалкі з тоўстымі скваркамі і ні да чаго не прызнавацца. І трэцяя загадка ад Васіля Хомчанка. Таму, калі даводзілася баяць, скажам, пра яду за царскім сталом, дык была яна тая ж, што і ў селяніна. Сала, яешня, каша з малаком, бульба цалкі, крупеня забеленая. Ці здагадаліся, якое я вам слова загадаў і якое ўзгадваецца ў кожнай з цытат? Гэта слова «цалкі». Гэта ж усім вядомая і ўсімі ядомая тая самая бульба ў мундзірах ці ў шалупіні. А чаму цалкі? Ну, відаць, таму, што адварваюць яе цалкам, не абіраючы скурку. А потым ўжываюць ужо хто з чым любіць. Хто проста з маслам, хто са сметаны і зеляніны, а хто з тоўчаным насеннем і льна, а разам з соллю. А хтосьці можа яшчэ і падсмажыць. Ну, у кожнага свой густ. Сябры, выбачайце, што раздражніў ваш страўнік, не стрымлівайце сябе. Ідзіце і нават зараз адварыце сабе цалкі. Усяго добрага, да сустрэчы.